Па умовах я паскардзіцца не магу, гэта звычайныя умовы ІВС. Я думаю, што не ўсім гэта даспадобы, але ў прынцыпе яны звычайныя. Адна з фігурантак справы Марына Золатова прызнала віну. Скажыце, ці ваш статус дазваляе нейкім чынам каментаваць? Я не магу каментаваць то, што знаходзіцца ў справе. І я не ведаю проста, што адбывалася, таму мне цяжка штосьці казаць. Гэта не першы досвед для беларускага журналіста трапіць у ізалятар. Да мяне траплялі шмат якія іншыя журналісты. Я бачу, што мяне сустрэлі пры вызваленні журналіста. Гэта добра, гэта прыемна. Я думаю, што салідарнасць журналістаў – гэта вельмі важная рэч. Мне казалі, у тым ліку канваіры, што адбываецца. Яны не казалі ніякіх падрабязнасцяў, але казалі, у прынцыпе, для Deutsche Welle, дзе я працую, аказалася, напэўна, пашырэнне кола людзей, якія ведаюць пра існаванне Deutsche Welle, бо цяпер ужо і ў камерах даведаліся людзі, што гэта такое, і канваіры таксама.